Прывітанне, вы на канале Гродно 1127 і мы падрыхтавалі для вас новую гісторыю. Ужо сёння ў горадзе пачнецца 14-ы фестываль нацыянальных культур. Але ці ведаеце вы яго гісторыю? Калі яго ўпершыню правялі і ўвогуле, якімі былі самыя першыя фестывалі? Стаўце падабайку, падпісвайцеся на наш канал і ў бліжэйшыя пару хвілін мы пра гэта распавядзем. Першы фестываль нацыянальных культур адбыўся ў траўні 1996 года. На тым фестывалі не было звыклых сёння падворкаў, але ўдзел у ім прынялі 11 аб'яднанняў, агулам каля 600 чалавек. Вось на гэтым фотаздымку можна ўбачыць, што кропка фестывалю была за палацам тэкстыльшчыкаў на вуліцы Замкавай. Але і без традыцыйнага шэсця па вуліцы Савецкай не абышлося. У тым 1996 годзе усе ўпершыню пазнаёміліся з культурай адзін аднаго, песнямі, танцамі, музыкай, традыцыямі і абрадамі. Пасля першага фестывалю яго вырашылі зрабіць традыцыйным і праводзіць раз на 2 гады. Нават была прапанова, што фестываль змяняць прапіску і праводзіць яго ў кожнай з беларускіх вобласцей па чарзе. Але кіраўніцтва горада дамаглося, каб фестываль праводзілі менавіта ў Гродні. Другі фестываль адбыўся ў 1998 годзе. Ён якраз супаў са святкаваннем 870-гадовага юбілею горада Гродна, а таксама імпрэзамі, прымеркаванымі да 600-годдзя рассялення татараў на землях Беларусі. А вось трэці фестываль у 2000 годзе атрымаў ужо статус усебеларускага. І менавіта на ім распачалася традыцыя адкрываць у горадзе памятныя знакі. Разумееце, пра што мы? Зараз патлумачым. Спецыяльна да трэцяга фестываля на будынку па вуліцы Савецкая 6 адкрылі вялікае пано. Яго аўтар гродзенскі мастак Александр Сільванович, які размясціў 16 птушак, якія прысвечаны кожнай дыяспары, прадстаўнікі якіх прымалі ўдзел у тым фестывалі. Адкрыццё помнікаў працягнулася і ў іншыя гады. Так, у 2010 годзе на беразе Нёмана адкрылі фантан фестывальны. У 2014 у Калужскім парку заклалі алею сяброўства і адкрылі памятны знак на месцы знішчанай фары Вітаўта ў цэнтры Гродна. У 2016 на набярэжнай побач з лесвіцай закаханых адкрылі скульптуру сярэднявечнай ладдзі. Дарэчы, яе арыгінал знайшлі ў 1931 годзе падчас раскопак на Замкавай гары. У 2018 годзе адкрылі помнік Давыду Гарадзенскаму і культурны цэнтр фестывальны на вуліцы Тэльмана, а на вуліцы Дарвіна адкрылі аглядальную пляцоўку. Нягледзячы на тое, што фестываль нацыянальных культур з часам стаў маштабней і набыў статус усебеларускага, на думку некаторых гродзенцаў ён стаў менш душэўным. Так, гродзенскі мастак Александр Сільванович, які ствараў тое самае пано на Савецкай, у адным з інтэрв'ю казаў: «Першыя фестывалі былі больш уседазволенымі, апошнія, на мой погляд, больш штампаваныя. А можа, проста мы нагледзеліся ўжо ўсяго. Хочацца больш памятных культурных знакаў на фестывалях». А адзін з пачынальнікаў фестываля Александр Меленкевіч, які падчас падрыхтоўкі быў намеснікам старшыні гродзенскага гарвыканкама, распавядаў: «У пачатку фестываль быў прасцей і душэўней, менш фармальным. Сённяшні мне час ад часу нагадвае дэманстрацыі на 7 лістапада і на 1 траўня ў савецкія часы. А як вы думаеце, ці згубіў з цягам часу фестываль сваю душэўнасць? Падзяліцеся сваімі думкамі ў каментарах пад відэа. Таксама не пашкадуйце падабайку і падпішыцеся на наш канал, калі яшчэ не зрабілі гэтага. І не забывайце, што мы ёсць у Instagram і Telegram, дзе вы можаце даведацца яшчэ больш цікавостак з гісторыі нашага горада. Спасылкі пакінем у апісанні пад відэа.